А як вы бачыце, адкуль з'явіліся мноства людзей, якія больш не хочуць жыць у Савецкім Саюзе, якія больш не хочуць туды вяртацца і якія праявілі інтарэс да нацыянальнай ідэі і якія хочуць бачыць сваім сцягам і гербам пагоню і вел чырвона-белы? Змянілася пакаленне, змянілася сітуацыя у нашым грамадстве. Савецкія парадкі і савецкі рэжым, ён супярэчыць прыродзе самой чалавека. І раней ці пазней гэта павінна было здарыцца. Мы бачым сам крушэнне Савецкага Саюзу. Чаму так адбылося? Там эканамічныя былі прычыны, палітычныя і так далей, так далей. Але самы сутнасны, самы істотны момант, ён антычалавечы. Тое грамадства еўрапейскае, якое хрысціянізавана і для якіх хрысціянскія каштоўнасці важныя, яны не супастаўныя з савецкімі парадкамі савецкага рэжыму. Проста ў нас гэта здарылася пазней, але яно лагічна.